Дональд Трамп запрасіў Александра Лукашэнкі прыехаць у Злучаныя Штаты. Прэзідэнт США прысвяціў адмысловы допіс у сваёй сацыяльнай сетцы Беларусі. Ён адзначыў, што дзякуючы амерыканскай дыпламатыі былі вызвалены 250 беларускіх палізняволеных. І гэта гісторыя поспеху амерыканскай адміністрацыі, і гэта вельмі важна сёння для прэзідэнта США, бо ў яго не так шмат добрых навін апошнім часам. Але гэтае запрашэнне, падаецца, не моцна абрадуе Александра Лукашэнка. Бо пасля перамоваў з спецпрадстаўніком прэзідэнта США Джонам Коулам Лукашенко апавядаў журналістам дзяржаўных медыя, што вось абмяркоўвалі, маўляў, мой приезд, магчыма, у Флориду. В третий раунд они сказали, вот мы готовы, Дональд предлагает большую сделку и встретиться вплоть до того, что у него дома во Флориде, и обсудить, и договориться. Я говорю, всегда. Амаль можна было рабіць выснову, што Трамп запрашае Лукашэнку дадому. Аднак з гэтага допісу высветлілася, што гаворка не ідзе пра адмысловы візіт, няхай рабочы візіт у Злучаныя Штаты. Гаворка ідзе пра прыезд Лукашэнкі на Раду міра. А гэта зусім другой фармат. Справа ў тым, што звычайна на паседжанні Рады міра прысутнічае каля 2 дзясяткаў кіраўнікоў розных дзяржаў, і не факт, што там адбудзяцца сапраўды двухбаковыя перамовы паміж Лукашэнка і Трампам. Магчыма, проста так паціснуць рукі, сфотаграфуюцца, і на гэтым усё. Але тут цікава іншае. Апошнія гады Александр Лукашенко, другія беларускія афіцыйныя асобы, дзяржаўныя медыі шмат увагі надалі тэме, што аднапалярны свет з дамінаваннем Захаду, з дамінаваннем Злучаных Штатаў памірае. На змену яму прыходзіць шматпалярны свет, і такім чынам роля статус Злучаных Штатаў у свеце падае. Але ж глядзіце, што адбываецца апошнім часам. Дональд Трамп так паставіў сітуацыю вакол, што ніхто не хоча з ім сварыцца. І Дональд Трамп прымусіў усіх глядзець на Злучаныя Штаты як дамінуючую краіну ў свеце. На пераганкі шмат краін, шмат лідараў спрабуюць заручыцца ці то падтрымкай, ці хаця б не сварыцца, не канфліктаваць з Злучанымі Штатамі. І Александр Лукашенко сярод іх, ён трапляе ў гэты агульны майстрым. І таму ўсе гэтыя размовы пра канец аднапалярнага свету, здаецца, трохі заўчасныя. Трамп, он мне чем он нравится, он не дипломат. Он вот как думает, так и говорит, что там обсуждали с Путиным, он день молчит, потом все это вывалит. Ну, нормально, мне этот подход нравится. Гэтым тыднем адзначаецца, калі можна так сказаць словам гэтым, 30-годдзе беларуска-расійскай інтэграцыі. Конечно, это не будет договор об едином государстве ни в коем случае. Там кто-то что-то подпутал. Вот. А будет вот такой договор об очень углубленной интеграции. Пачатак яе гэта падпісанне дамовы аб садружнасці 2 красавіка 1996 года. Пытанне пра цеснае супрацоўніцтва, цесны саюз з Расіяй узнік адразу ж пасля з'яўлення незалежнай Беларусі. Гэта тлумачылася і моцнай эканамічнай залежнасцю Беларусі ад Расіі, і сацыякультурнымі чыннікамі, свядомасцю і беларускага грамадства, і беларускай эліты, якая вельмі баялася, што без падтрымкі Масквы Беларусь не зможа выжыць. А калі Лукашенко прыйшоў да ўлады, то з'явіўся яшчэ адзін чыннік, які штурхаў, які быў рухавіком беларуска-расійскай інтэграцыі. Гэта жаданне Александра Лукашэнкі стаць на чале аб'яднанай беларуска-расійскай дзяржавы.
як ён сам шмат разоў казаў, захапіць шапку Манамаха. Сапраўды, на тле хворага, старога, непапулярнага Барыса Ельцына, тады малады, энергічны, харызматычны Лукашенка выглядаў шмат прэзентабельней. Ён усяляк падштурхоўваў на Расію да інтэграцыі, каб уключыцца ў працэс прэзідэнцкіх выбараў Расіі, які быў прызначаны ў тым жа 96-м годзе. Аднак Барыс Ельцын, разумеючы амбіцыі маладога саюзніка, не захацеў падпісваць дамову аб аб'яднанні двух дзяржаў, а дамова аб садружнасці – гэта міждзяржаўная дамова класічная, якая не прадугледжвала удзелу Лукашэнкі ў прэзідэнцкіх выбарах у Расіі. У выніку атрымаўся аблом. Тым не менш, 2 красавіка пасля гэтага адзначаецца як дзень яднання беларускага і расійскага народу. І сёння гэты дзень адзначаецца у Беларусі і ў Расіі як бы на афіцыйным узроўні. Асабліва прапагандысты актыўна яго прэзентуюць. Пасля гэтага адбылося шмат іншых падзей у беларуска-расійскіх адносінах. Праз год была падпісана дамова аб саюзе Беларусі і Расіі, а ў 1999 годзе дамова аб стваренні саюзнай дзяржавы. И сейчас я решил назвать человека, который, по моему мнению, способен консолидировать общество. Это секретарь Совета Безопасности, директор ФСБ России Владимир Владимирович Путин. Да ўлады ў Расіі прыйшоў Уладзімір Пуцін, і Лукашенко зразумеў, што захапіць крамлёўскі пасад не атрымаецца, і таму беларуска-расійская інтэграцыя была пастаўлена на паўзу. За гэтыя 20 гадоў было шмат розных канфліктаў, розных войнаў, нафтавыя, газавыя, малочныя. Пакуль не здарыліся падзеі 2020 году. Масавыя пратэсты прывялі да таго, што ўлада Александра Лукашэнкі захісталася, і толькі жорсткая і цвёрдая падтрымка з боку Расіі дапамагла яму утрымацца ва ўладзе. Вы поступили очень порядочно, по-человечески. Поэтому лично вас благодарю и всех россиян. Вот эти события нам показали, что нам надо теснее держаться с нашим старшим братом. І з таго часу палітыка інтэграцыі з Расіяй стала для Лукашэнкі безальтэрнатыўная, бо гэта умова утрымання ягонай улады. Былі падпісаны 28 праграм інтэграцыі, паглыблення інтэграцыі ў розных сферах, эканамічных найперш. Фактычна Беларусь трапіла ў велізарную залежнасць ад Расіі. Суверэнітэт Беларусі рэзка паменшыўся. Беларусь была вымушана падтрымаць Расію ў яе агрэсіі супраць Украіны. На тэрыторыі Беларусі ствараецца інфраструктура для размяшчэння ядзернай зброі і ракетнага комплекса «Арешнік». І ўвогуле мы можам сказаць, што Александр Лукашенко абмяняў сваю ўладу на беларускі суверэнітэт. І сёння саюз Беларусі і Расіі – это нават не саюз двух народаў, двух дзяржаў, это персанальная унія двух диктатараў – Владимира Путина и Александра Лукашенко.